Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Вітаем! Я капітан каманды Назар, і мы прадстаўляем сярэднюю школу нумар 57. Сёння са мною на гульню прыйшлі Яна, Вікторыя, Роман і Дар'я. На пытанні па мове, культуры, гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску щедры, па-беларуску ці верыце вы, што мяккі знак гэта літара? Якога рода ў беларускай мове слова насып? Які вымерлы прадстаўнік слановых у глыбокай старажытнасці пражываў на тэрыторыі сучаснай Беларусі? Ці верыце вы, што Грунвальдская бітва адбылася ў 14 стагоддзі? У якім абласным цэнтры Беларусі знаходзіцца дзяржаўны універсітэт імя Янкі Купалы? У народзе кажуць, лепей дрэнна ехаць, чым добра. У якім месяцы праваслаўныя беларусы адзначаюць купалле? Магерка, аблавуха, капялюш, чапец – гэта? У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Па-руску волшебник, па-беларуску тры удзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Мяне завуць Назар, я набраў найбольшую колькасць балаў, я выбіраю катэгорыю мова і гуляю першым. Меня зовут Роман, я занял 2 место, выбираю категорию культура и гуляю другим. Меня зовут Виктория, мне засталась категория гісторыя и гулять я буду 3-й. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Назар, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба, бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Назар, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Я таксама. Вось школьныя гады, чым табе запомняцца назаўсёды? На маю думку, школьныя гады назаўсёды запомняцца мне часам, які я правёў са сваімі сябрамі. І я запомню сваіх настаўнікаў. Скажы, калі ласка, а кім ты бачыш сябе ў будучыні? У будучыні я бачу сябе прафесіяналам у сваём накірунку. Я зразумела, гэта тайна, які накірунак ты выбіраеш? Нет, я выбіраю накірунак інфармацыйнай бяспекі. Зразумела. Ну, поспехаў табе. Дзякуй. Ты выбраў катэгорыю мова? Да. 6 пытанняў цябе чакаюць. І зараз першая. Увага.
Які з варыянтаў словазлучэння адпавядае граматычнай норме? Разжыцца грашамі, разжыцца грашыма ці разжыцца на грошы? На маю думку, другі варыянт разжыцца грашыма будзе верным. Менавіта разжыцца грашыма. Грашыма. А чаму такое рашэнне? Ну вось штосьці падказвае мне, што гэта будзе верным варыянтам. А разжыцца на грошы Ну, яно не звучыць. не гучыць. Не гучыць. Так? Такім чынам, твой адказ, Назар, Другі разжыцца грашыма. зразумела. Мы даволі часта чуем разжыцца грашыма, але грамотна сказаць і напісаць разжыцца на грошы. Назар, запомні, калі ласка, гэта. Дзякую. Нічога страшнага няма. Першы блін комам. Першы блін камяком, так, але другі ўжо будзе такі, як надо. Правда? Да. Колькі гукаў налічвае слова «мядзведзь»? Варыянты 7, 6 і 8. Мя... Дь... Ве... Дь... 6. 6 гукаў. 6 гукаў. Гэта і ёсць твой адказ. Гэта і ёсць мой адказ. Ну добра, я прымаю твой адказ. Дь. Гэта адзін гук. 1. І таму слова «мядзведзь» налічвае 6 гукаў. Все правильно. Малайчына. За фанетыкай ідзе фразеалогія. Вось такое пытанне, Назар. Якое значэнне мае фразеалагізм «папоўскае вока»? Вельмі прыгожы, вельмі уважлівы ці вельмі прагны? Ну, здаецца мне, што папоўскае вока гэта трэці варыянт будзе. Ну, вельмі суровы чалавек можа быць вельмі уважлівым, а ты выбіраеш вельмі прагны. Такі твой выбар. Такі мой выбар, да. Ну, добра. Я прымаю твой адказ. Як папова вока? Так скажуць пра зайздроснага, хцівага, прагнага чалавека. Ты правільна адказаў. Малайчына. І вось ужо, Назар, чацвёртае пытанне. Якое з прапанаваных слоў абазначае птушку? Ставок, гіль ці конік? Ну, я думаю, на гэтым пытанні я возьму падказку маёй каманды. Шаноўныя сябры, дапамажыце мне адказаць на гэтае пытанне. Назар, мы атрымалі адказ тваіх сяброў, і на іх думку слова, якое абазначае птушку, гэта гіль. Ці згодны ты з імі? Я з імі згодны. Я прымаю твой адказ. Ну што ж, ставок – гэта невялікі вадаём, сажалка. Конік – гэта насякомае, па-руску кузнечык, па-беларуску конік. А вось гіль – гэта птушка з чырвонай грудкай, той самы снягір. Дзякуй. Дарагія сябры, дзякуй вам за гэту падказку. Назар, ідзем далей. Які варыянт напісання словазлучэння адпавядае граматычнай норме? Узнагародзілі медалью, узнагародзілі медаллю ці узнагародзілі медалём? Што ж, здаецца мне, што гэта будзе не першы варыянт, мабыць, штосьці між другім і трэцім. Медаль, здаецца мне, што гэта мужчынскі род. Мужчынскага роду ў беларускай Мужчынскага роду ў мове. беларускай мове, да. Узнагародзілі кім чым? Медалём. Такі адказ у цябе Такі атрымаўся. адказ. В.
Третий вариант. Узнагародзілі медалём. Прымаць адказ. Прымаць. А калі памылка, Што ж, то будзе памылка, так? памылкі гэта опыт, Гэта досвед, так. досвед. Так, Назар, малайчына. Узнагародзілі медалём, кажа Назар, і я прымаю яго адказ. Гэта правільны адказ, малайчына. І апошняе пытанне, Назар, усяго адно засталося. Як правільна напісаць асобна, разам або праз лучок? Слова міні-спадніца. Слітна. Разам. Разам. А можа ўсё ж такі ў два слова? Ці праз лучок? Можа ў два слова, можа праз лучок. Але выбіраеш Але ты? выбіраем разам. Але выбіраем разам. Ну добра, я прымаю адказ. Калі б ты сказаў, што міні-спадніца пішацца ў два словы, я б з табой не пагадзілася. Ты сказаў, міні-спадніца пішацца адным словам. Таксама не пагаджаюся. Міні-спадніца пішацца праз лучок. Запомні, калі ласка. Назар, запазычаныя прыстаўкі міні і максі пішуцца праз злучок. Буду памятаць. Назар, 40 балаў. Гэта твая сума. У цябе ёсць варыянт зарабіць яшчэ большую колькасць балаў. У мяне ёсць дадатковае пытанне, 7. Ну, я думаю, можна папробаваць. Рызыкнеш. Назар, ну зразумела, пытанне для цябе прагучыць. А колькі балаў ты ставіш на кон? Я ставлю 10 балаў. Добра. 10 балаў. Як называўся выраб корпуснай мэблі з адкідным або здымным векам, дзе беларусы раней захоўвалі свой скарб? Можа быць, гэта якая-небудзь тумбачка. Мабыць, гэта Ну, тумбачка шкаф. на... Шкаф які-небудзь. Ну, шафа. Шафа. Раней жа шаф не было. У тыя гады, ў 19 стагоддзі, у пачатку 20-го, нашы продкі беларусы. Дзе яны гэта ўсё захоўвалі? Загадвай. Мне зусім нічога не прыходзіць. Зусім нічога ў галаву не прыходзіць. Такі вялікі. Мабыць, гэта быў сундук які-небудзь. 3, 2, 1. Назар. Ну, хай гэта будзе сундук. Сундук. Назар, шкада. Па сутнасці гэта сундук. Але нельга залічыць твой адказ як правільны, таму што сундук – гэта слова з рускай мовы, а па-беларуску гэта куфар. Ты памыліўся. Хаця добра прадстаўляў гэты прадмет мэблі. Назар, у цябе 30 балаў. Ну, я спадзяюся, што ты узбагаціў свае веды гэтай гульнёй, і ты будзеш з нецярпеннем чакаць гульню тваіх сяброў. Так і будзе. Цудоўна, дзякуй вялікі. Дзякуй вам за ігру. Роман, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Дзякую. Скажыце, калі ласка, колькі гадоў вы працуеце ў школе? 4 года. 4 гады вы ў якасці выкладчыка? Матэматыкі. Матэматыкі, зразумела. А вось вы ўпершыню трапілі ў школу ў якасці настаўніка. Які клас вам найбольш спадабаўся? 5, 6, 7, 8, 9, 10 ці 11? У якім было найбольш цікава? У 5 класе найбольш цікава было. Паспяваемасць узрасла? Узрасла до нябес.
Ну, яны прывыклі да настаўніц, так, да жанчын. Да. А тут прыйшоў малады, Хлопец. прыгожы хлопец, так. Які адразу стаў навучаць іх, навучаць і яшчэ раз навучаць. Зразумела. Ну што ж, Роман, поспехаў вам у вашым прафесійным жыцці, асабістым, ну і, вядома, поспехаў тут, на гэтай пляцоўцы. Дзякую. Вы выбралі катэгорыю Культура. культура. Першае пытанне такое. Звярніце ўвагу на выяву. Продаж якой карціны дапамог мастаку Ілью Рэпіну ажыццявіць мару набыць маёнтак пад Віцебскам? Продаж яго карціны «Запорожцы», «Беларус» ці «Месячная ноч». Аднак трудный выбор. Запорожцы. Хотя для меня вельми знакомитая картина – это «Бай Беларус». С детства ее везде видел и знаю. Ну, в именно... подручниках яе Да. публиковали, так. Конечно. Возможно, все-таки не запорожцы, а «Бай Беларус». А вот мы в Беларуси. И именно Беларус, может, ознаменовал его покупку. Дык запорожцы ці беларус, а можа месячная ноч? Роман. Идем от обратного. Месячная ночь. Ну што ж, добра, я прымаю ваш адказ. Ілья Рэпін вельмі хацеў набыць сабе маёнтак у прыгожым месцы. Ён прадаў сваю карціну «Запорожцы», выручыў грошы і набыў маёнтак у Здраўнёва Віцебскай вобласці. Вы памыліліся, Роман. Ну, цяпер вы ведаеце, што тая думка, якая прыйшла ў галаву першай, вось яна вельмі часта бывае правільнай. Да. Наступнае пытанне. У 1841 годзе Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч дэбютаваў у Мінску як драматург і акцёр. Ён выканаў адну з галоўных роляў у пастаноўцы. А якой? Пінская шляхта, Халімон на каранацыі ці рэкруцкі яўрэйскі набор? Якая думка першай прыйшла? Халимон на коронации. Звучит очень по-великому. Халімон на каранацыі. Халимон на коронации. Роман, а можа падказку? Падказка сяброў? Давайте воспользуемся подсказкой сервов. Добрая думка. Дорогие сябры, допоможите мне отказать на это пытание. Роман, мы атрымалі адказы вашых сяброў. І кожны з іх адзіную думку выказаў. Гаворыць, што гэта рэкруцкі яўрэйскі набор. А вы кажаце Халімон на каранацыі. І што будзем рабіць? Что будем робить? Примем ответ команды. Ага. Возьмеце за аснову адказ каманды. Отказ команды, да. Ваш адказ? Рэквардскі яўрэйскі набор. Дзякуй, я прымаю ваш адказ. Як драматург і акцёр Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч дэбютаваў у Мінску, паставіўшы аперэту «Рэкруцкі яўрэйскі набор». Гэта было ў 1841 годзе. Ён выканаў у гэтай пастаноўцы адну з галоўных роляў. Вы правільна адказалі. Дзякую маім сябрам. Роман, у вас катэгорыя культура і зноў пытанне літаратурнае. Які са знакамітых беларускіх майстроў слова працаваў пад псеўданімам Ядвігін Ша? Антон Лявіцкі, Зміцер Жылуновіч ці Яўген Скурко? Память подводит, но все фамилии вот Знаёмые. на слуху, конечно. Усе знаёмыя. Хотя вот Лявицкий, наверное, меньше всех мне был когда-то вот слышим. То есть Жылунович
Да, Скурко, да, а вот Левицкий меньше всех вот знаком мне. Хотя сегодня так складывается, что обычно это и является правильным ответом, то, что меньше всего в голову и приходит. Спынимся на Антоне Левицком. Я прымаю ваш адказ, Роман. Зміцер Жылунович, гэта Цішка Гартны. Яўген Скурко, гэта Максим Танк. Точно. А Антон Лявіцкі, гэта Ядвігін Ша. Гэта правільны адказ. Малайчына, цудоўна. Чацвёртае пытанне. У 1954 годзе ў цэнтры плошчы Перамогі ў Мінску быў устаноўлены велічны помнік воінам Чырвонай арміі і партызанам, якія загінулі ў гады Другой сусветнай вайны. Гэта манумент Перамогі. Вы бывалі ў Мінску? Бачылі яго? Да, вот на выходных буквально. Зусім нядаўна, Да. так? Скажыце, калі ласка, якая вышыня гэтага абеліска? Амаль 40 метраў, амаль 60 метраў ці 30 метраў? 30 метров маловато для такого помника воинам Червоной армии. Предположу, амаль 40 метров. Амаль 40 метраў. Гэта ваш адказ. Да. Я прымаю ваш адказ. Ён правільны. 4 грані пастамента абеліска аформлены бронзавымі гарэльефамі, якія створаны беларускімі скульптарамі. Амаль 40 метраў вышыня абеліска. Дзякуй. Наступнае пытанне ўжо 5-е. Роман, які элемент адзення з пералічаных не адносіцца да плечавога? Таго, якое носяць на плячах? Кітлік, андарак ці кабат? Што вы чулі? Пра андарак? Пра кабат? Ничего. Вот Ничего. вот китлик что-то знакомое. Так. Про белорусские одеяния. Вот кабат кажется, что на голову, а андарак как раз-таки на плечи. Ага. Но что-то подсказывает, что наоборот как раз-таки кабат можно надеть на себя в плане тела. Андарак. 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 Я прымаю ваш адказ. Кабат, кітлік – гэта апратка у выглядзе безрукаўкі. Тое ж самае, што і гарсет. Гэта плечавое адзенне. А андарак – гэта элемент паяснога адзення. Гэта спадніца. Юбка такая. Все правильно, вы малайчына. Дякую. Наступнае пытанне ізноў паэтычнае. Калі марнею аднягод і сэрцу цесна, я ўспамінаю радавод і продкаў песні. А хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Алесь Ставер, Алесь Пісьмянкоў ці Паўлюк Трус? Знакомые родки? Ну, памятаеце, што вучылі? Да. Алесь Ставер, Алесь Пісьмянкоў ці Паўлюк Трус? Созвучно написал и Письменков, но я думаю, что Павлюк Трус. Паўлюк Трус. Павлюк Трус. Гэта ваш адказ. Это мой отказ. Дзякуй, я прымаю ваш адказ. Падаюць сняжынкі, дыяменты росы, вось гэта Паўлюк Трус. А калі марнею аднягод і сэрцу цесна, я ўспамінаю радаводы продкаў песні. Гэта радкі Алеся Пісьмянкова. Предположение было верно. Вы памыліліся, вось пацвердзілі тое, што першая думка, яна вельмі часта бывае правільнай. Да. Роман, у вас 40 балаў. Гэтак жа, як і на пачатку у Назара. 40 балаў. Іх можна прымножыць. Хочаце пытанне?
Хочу питання і поставлю я 20 балів. Добре, 20 балів на кон. Так. Слухайте питання. Як називається беларускі старажытны традыцыйны напой, які вырабляецца з заквашанага жытняга цеста ці хлеба з соладам? Квас. Гэта правільны адказ, малайчына. 60 балаў у вас, Роман. Я вас віншую. Дякую. Малайчына, пакуль вы лідар, але чакаем гульні нашай Вікторыі. Вікторыя, я вітаю вас на пляцоўцы вялікай гульні. Дякую, я так само вас вітаю. Вы мовавед. Якую мову? Англійський язик. Англійскую мову, зразумела. Скажыце, а вось сёння у камандзе, якая прадстаўляе 57-ю школу, ёсць вашы вучні? Ёсць. Усі трое. Усе вучні гэта вашы вучні? Мои вучні, калі яны былі зусім маленькія, у 3 класе, такія бусічкі сидзелі. Яны зараз бусічкі? Они зараз бусічкі, только уже вялікія. Ну, добра. У вас катэгорыя гісторыя. Першае пытанне такое. З якога дрэва беларусы ніколі не рабілі дзіцячую калыску? З сасны, з асіны ці з дуба? Это мне подсказывает, возможно, что с осины, потому что как осиновый кол, когда были, возможно, черти, ведьмаки, да, и вот у них осина считалась, что можно осиновым колом убить нечисть. Возможно, я считаю, что это осина. Сосна, дуб. Ну, с дубовой они делали коляски, я думаю. Сосны тоже, а вот осина, мне кажется, нет. З якога дрэва беларусы ніколі не рабілі дзіцячую калыску? З асіны. З асіны. Гэта ваш адказ? Да, да. Я яго прымаю. Лічылася, што з асінай сябруе нячыстая сіла, таму рабіць калыску з яе забаранялася. Вы малайчына, Вікторыя. Спасибо, дякую. Наступнае пытанне. У якой з буйных бітваў праславіўся беларускі ваяр Якаў Палачанін? Бітва на Нямезе, бітва на Няве ці бітва пад Грунвальдам? Что-то мне подсказывает, пусть будет это битва под Грунвальдом. Битва под Грунвальдом? Нет, Грунвальдская битва. Битва на Нямезе. Пускай будет так. Бітва на Нямезе. У якой з буйных бітваў праславіўся беларускі ваяр Якаў Палачанін? Калі ласка, Вікторыя? Битва на Нямезе. На Няве будет отказ. Так вы хочаце памяняць? Не, я... Ну, глядзіце, бітва на Нямезе вы ўжо гаварылі. Бітва пад Грунвальдам таксама. Вось бітва на Няве пакуль не гаварылі. Да, и я как настоящая жанчына могу менять свои мнения. Вы можете пакуль... Битва на Няве. Мы спынимся на гэтым адказе. Канчатковы да, адказ. канчаткова битва на Няве. Добра, бітва на Няве. Да. Я прыняла ваш адказ. Якаў Палачанін быў лоўчым князя Аляксандра Неўскага. І ён праславіўся ў бітве супраць шведаў на рацэ Нява. Гэта правільны адказ. Ну вось якім чынам, Вікторыя, ну як? Як истинная женщина. Як сапраўдная жанчына. Жанчына. Яна подумала, перадумала і вызначыла, што гэта будзе правільны адказ. Ну, добра. Трэцяе пытанне. Разгледзьце, калі ласка, выяву. Гэты архітэктурны помнік пабудаваны ў 1581 годзе, пра што сведчыць знойдзены флюгер з выбітай датай і гербам. Пра які замак гаворка? Смалянскі замак,
Гальшанскі замак ці Любчанскі замак? Я не припомню, конечно. Но пусть будет Любчанский замок. Вы думаеце, што гэта замак, які? Любчанский. Добра. Перад вами замак 16 стагоддзя, які знаходзіцца на Навагрудчыне, у гарадскім пасёлку Любча. З 4 вежаў замка захавалася толькі 2 вежы, складзены з цэглаў і валуноў. Гэта Любчанскі замак. Як гэта адбываецца, не разумею. Мне падаецца, Вікторыя таксама не разумее. Ці добра ведае гісторыю і хавае, добра хавае гэта. Наступнае пытанне. Разгледзьце, калі ласка, партрэт. Это Януш Радзівіл. Так, это вы думаете? Да, мне кажется, я недавно встречала в книжке. Ну, вы паслухайце пытанне. За сваё жыццё гэты гістарычны дзеяч перамог у 63 бітвах і быў адным з найбольш уплывовых магнатаў Вялікага княства літоўскага другой паловы 16-го, пачатку 17-го стагоддзяў. Назавіце яго. Гэта Канстанцін Астрожскі, Леў Сапега ці Януш Радзівіл? Януш Радзівіл. Так, ладно. Да, Януш Радзівіл. Ну, мне кажется, что я действительно в книжке по истории, у меня 8 класс, классное руководство. Или не 8? И вы бачили? Да, дети подходили, и вот у них, возможно, я, конечно, могу ошибаться, но мне подсказывают, что это Януш Радзівіл. Януш Радзівіл, на вашу думку. Да. Ну, добра, калі вы так гаворыце, то я прымаю адказ і не буду з вами далей на гэтую тэму гаварыць. Перад вами адзін з найбольш уплывовых магнатаў Вялікага княства літоўскага другой паловы 16-го, пачатку 17-го стагоддзя, які ва ўмовах абвастрэння міжканфесійнай барацьбы праславіўся бескампраміснай абаронай праваслаўя. І гэта Канстанцін Астрожскі. Вы памыліліся. Бывае, так і ёсць, бывае. Вікторыя, ідзем далей. Герб якой з абласцей Беларусі прадстаўлены на экране? Віцебскай вобласці, Магілёўскай ці Брэсцкай? Я была очень часто в Витебске. Моя сестра там училась. Витебск вообще маленький, очень красивый город, и там очень много церквей. Я могу попросить у сяброў дапамогі? Вядома, у вас яна ёсць, і ўсяго два пытанні. Два пытання, да, я, наверное, попрошу. Паважаныя сябры, дапамажыце мне, калі ласка, адказаць на гэта пытанне. Дякую. Вікторыя, ваша каманда адказвае, што гэта герб Магілёўскай вобласці, а вы кажаце, што Віцебскай. І што будзем рабіць? Я паслухаю сваю каманду і сваіх сяброў і адкажу, як яны лічаць, што гэта герб Магілёўскай вобласці. Добра, я прымаю ваш адказ. Перад вами герб Магілёўскай вобласці. Малайчына. Моя паважаная і дарагая каманда, дзякую вам за правільны адказ. Вікторыя, усяго одно пытанне засталося. Усяго одно пытанне. Які з пералічаных партызанскіх атрадаў быў сфарміраваны ў Акцябрскім раёне Гомельскай вобласці ў студзені 1942 года і стаў правобразам партызанскіх брыгад? Гарнізон Паўлоўскага, бальшавік ці за радзіму?
3, 2, 1. Вікторія, ваш адказ. Гарнізон Павловскага. Дякую. Я приймаю, Вікторія, ваш адказ. Зарадзіму. Гэта самая распаўсюджаная назва партызанскіх атрадаў, што дзейнічалі на акупаванай тэрыторыі. Партызанскі атрад «Бальшавік» быў створаны ў Гомелі ў жніўні 1941 года. А вось гарнізон Паўлоўскага лічыцца правобразам будучых партызанскіх брыгад. Колькасны склад брыгады дасягаў 1500–2000 чалавек. Вы правільна адказалі. Дякую. Вікторія, у вас 50 балаў. Лідарам на гэты момант у нашым праекце з'яўляецца Роман. У яго 60. Вы разумееце, што трэба зрабіць? Паслухаць адно пытанне маё, паставіць на кон 25. пэўную колькасць балаў. Вікторія, колькі балаў вы ставіце на кон? 30. 30 балаў. Ну, добра. Вы гатовы да пытання? Да. Ці верыце вы, што слова «навідавоку» напісана правільна? Першае, што мне прыйшло ў голову, што да. Ну, гэта пішацца разам ці на відавоку? Разам ці асобна? На відавоку. І я не веру. Навідавоку. Гэта прыслоўе. Яно пішацца. І яно пішацца разам. Шкада. Але як было цікава. Вікторія, я удзячна вам за такую цікавую, непрадказальную гульню. Я думаю, што гледачам спадабалася, яны шчыра скажуць вам вялікі дзякуй. І я гэта раблю з задавальненнем. Дякую вам за такі невероятный опыт и такую, на самом деле, цікавую игру и за такую кампанию. Нашы фіналісты атрымалі моцнае ўражанне. Ну а гэты цудоўны кубак сёння я з задавальненнем перадаю Роману. Роман, віншую вас. Ён цяпер ваш, валодайце. Дзякую вялікі. Гэта быў цікавы вопыт, таму што гулялі настаўнікі і вучні, а гэта аб'ядноўвае. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.